Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку. Кася, чому ти з-під стола вітаєшся? Тому що я вам сюрприз підрихтувала. Сюрприз? Гэта прыемна. Давай яго сюди. А ви спочатку відгадайте, що це за сюрприз. З таго, што ты хаваешся, я магу зрабіць выснову, што ты нешта змяніла ў сваім знешнім выглядзе. Правильно. Волоси пофарбувала. Сукенку новую надзела. Ці ў прыгажэнні моднае падабрала. Не угадали. Кася, ды хопіць ужо пад сталом сядзець. Мы з гледачамі вельмі зацікаўленыя. Праўда, сябры? Ну, добре. Уговорили. Та-дам! А ось я. Ого! Навошта ты акуляры начапіла, дражнішся? Ні у якім разі. Поглядите, мне окуляри пасують. Ды пасуюць, вядома. Ты симпатичная, и окуляры у тебя такие смешные. Кася, ты толькі не крыўдуй, але ў гэтых акулярах на цябе без смеху глядзець немагчыма. Это ж здорово! Так и было задумано. Ты специально их начапила, как мы посмеялись. Ну так, а чому б не настроить усіх з раніці на веселый лад? Мы ж забавляльная программа, так, сябры? Не только забавляльная, але и познавальная. А я и об гэтым поклопотилася. Не только ты у нас разумник. Другая частка моего сюрприза. Цікава інфармація, якую ти падрыхтавала? Менавіта так. И гэта информация про окуляры? Правильно. А спочатку, Лесик, я хочу тебе повіншаваць. Гэта яшчэ з чым? У Лесіка сёння свята? Менавіта так. У Лесика і ва ўсіх, хто носіць прылады для паляпшэння зроку. Сёння дзень акулярыка. З чым я ўсіх, хто мае дачыненне да акуляраў, і віншую. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Кася. А ты, Полинка, за што мне дзякуеш? Ты ж акуляры не носіш. Так, не ношу. Але, па-першае, ты нас сёння з раніцы павесяліла. А па-другое, мой тата носіць акуляры. І сёння я яго абавязкова павіншую. Як і ўсіх дарослых і дзяцей, якія носяць гэтыя амаль цудоўныя рэчы. Акуляры – сапраўдныя аптычныя прыборы, якія дазваляюць нам бачыць усю прыгажосць света. Так што, калі у вас ёсць знаёмыя ў акулярах, не забудзьцеся іх павіншаваць сёння. А мы можем усім акулярыкам і іх сябрам ад нашай праграмы зараз зрабіць прыемны ранішні падарунак. Тыя з нашых гледачоў, каму акуляры патрэбныя, надзявайце іх. Таму што тваркі, спадзяюся, ўжо ўсе ўспелі памыць. І вельмі утульна ўладкоўвайцеся перад экранамі. Але не вельмі блізка. Вы ж ведаеце, на якой адлегласці трэба глядзець тэлевізар? Нашы гледачы сапраўдныя разумнікі, яны ўсё ведаюць. Тады запрашаем усіх на ранішні мультфільм. Мы зноў у добраранку і нагадваем вам, што сёння трэба віншаваць тых, хто носіць акуляры. Таму што сёння дзень акулярыка. Кася, а якой цікавай інфармацыяй ты абяцала з намі падзяліцца яшчэ ў пачатку праграмы? Такой, якой у добраранку яшчэ не было. І яна таксама будзе пра акуляры. Улічвай, што пра гісторыю ўзнікнення акуляраў мы ўжо гаварылі. А я зусім і не пра гісторыю, разумнік. Адкажыце, ці чулі вы што-небудзь пра акуляры для хатніх гадаванцаў? Жартуеш? Для кошачак і сабачак? Не, я не чуў. І мне такая інфармацыя ніколі не траплялася. Сябры, а вы чулі? Хтосьці кажа, што чуў, але для большасці гэта нешта новенькае. Давай, Кася, здзіўляй нас. З задавальненнем. Але спачатку я вам раскажу, што ў Японіі прыдумалі кантактныя лінзы для жывёл, каб лячыць іх хворыя вочкі. Лінзы, якія лечаць? Як гэта можа быць? Справа ў тым, што некаторыя коцікі і сабачкі катэгарычна не даюць закапаць у вочкі лекавыя каплі. Але каб усё ж такі вылечыць такіх непаслухмяных хворых, японскія айбаліты прыдумалі кантактныя лінзы, прамочаныя лекамі. Вось гэта ідэя! Лінзы лечаць вочкі жывёлы, і капаць каплі ўжо не патрабуецца. Вельмі цікава, Кася. Але гэта яшчэ не ўся інфармацыя, якую я знайшла.
Між іншим, для собак випускають і лінзи, які дозволяють їм лепш бачити. Ты хочешь сказать, что можно пойти и просто набыть линзы для своего шарика ці Альмы? Просто набыть нельга, але можна заказать у ветеринара, і ви самі можете здогадатися, чому. Тому що доктор повинен нагледзець чатырохлапага пацієнта, так? А яшчэ, напэўна, таму, што сабачкі бываюць самых розных памераў. Наприклад, лінзи для маленького пінчура не підходять для великого лабрадора, так? Менавіта. А для котикаў лінзы для паляпшэння зроку ёсць? Ветеринары лічаць, што ім гэта не трэба. Чаму? Калі ў котикаў пагаршаецца зрок, яны прыстасоўваюцца больш карыстацца дотыкам, выкарыстоўваюць свае вусы, напрыклад, каб лепш арыентавацца ў прасторы, а лінзы могуць ім у гэтым перашкаджаць. Вельмі цікава, Кася. Ніколі б не подумала, што для хатніх гадаванцаў існуюць спецыяльныя лінзы. А цяпер расказвай пра акуляры. Хто іх прыдумаў? Аднойчы сям'я з сонечнага амерыканскага штата Каліфорнія убачыла, што іх сабака жмурыцца і скуголіць ад яркага сонца. Тады гаспадыня прыстасавала гадаванцу свае старыя акуляры для плавання. Якая вынаходніца! Так, яе прылада спадабалася не толькі гадаванцу, але і суседзям. Атрымалася не толькі зручна, але і вельмі пазітыўна. Потым сям'я вырашыла стварыць сайт са смешнымі фотаздымкамі сабакі ў акулярах. І адразу з'явілася шмат жадаючых заказаць такую ж прыладу для свайго гадаванца. Акуляры абаранялі вочкі сабак ад яркага сонейка? А яшчэ ад ветру і пылу. І зараз такія карысныя акуляры можна набыць для любой пароды. Ну, Кася, ты нас сёння здзіўляеш. І не толькі нас, а і нашых гледачоў. Такую цікавую інфармацыю знайшла. Гэта яшчэ што? Вось зараз паглядзім яшчэ адзін мультфільм, я крыху перадахну, а потым вас з некім пазнаёмлю. Заінтрыгавала. Давайте глядзець мультфільм. Ну што, гатовыя да цікавага знаёмства? Вядома, гатовыя. Зачакаліся ўжо. Тады прадстаўляю вам Уладзіміра і яго гадаванца Сібаіну па мянушцы Дэймас. А чым яны знакамітыя? Тым, што разам падняліся на гару Эльбрус. Нічога сабе! Як сабака такое адолеў? Гэта ж вельмі цяжка. Сапраўды складана. Для сабакі асабліва. Дэймас з гаспадаром трэніраваліся цэлых 4 месяцы. А чаму вучыліся? Бегаць разам кросы, а пёс вучыўся, увага, насіць акуляры. А навошта для пад'ёма на гару акуляры? Абавязкова патрэбныя. На Эльбрусе шмат лёду. Глядзець на яго, калі свеціць сонца, без акуляраў проста немагчыма. Гэта тычыцца і людзей, і сабак. А доўга прыйшлося вучыць Дэймаса насіць акуляры? Так, гэта было няпроста. Спачатку Уладзімір надзяваў гадаванцу акуляры літаральна на 1 секунду. Потым павялічваў час. І самі акуляры былі спачатку празрыстыя. А калі Дэймас навучыўся насіць іх, гаспадар замяніў шкло на цёмнае. Цэлая навука. А ці спадабалася Дэймасу падымацца на гару? Здаецца так. На фота ён выглядае бадзёрым і задаволеным. І ўсім, хто падымаўся разам з Дэймасам, вельмі спадабалася яго кампанія. Сімпатычны гадаванец у акулярах усім уздымаў настрой. Час і нам узняць настрой сабе і нашым гледачам. І паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Якая цікавая раніца ў нас атрымалася. Дзякуй, Кася, ты столькі нам сёння расказала. Так, я падрыхтавалася. Хваліце мяне, хваліце. Так прыемна адчуваць сябе разумніцай. Наступным разам прапаную адшукаць што-небудзь цікавае разам і зноў усіх здзівіць. Я згодная. А зараз час развітвацца. Так, і давайце, сябры, дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку!